Спецслужбы многіх краінаў вырбуюць інфарматараў. Для спецслужбаў у аўтарытарных краінах, такіх як Беларусь, гэта жыццёвая неабходнасць. Незалежна ад выніку вярбоўкі, яе эфектаў, спецслужбы і іх прапагандысты ў такіх краінах любяць хваліцца, што ўсё яны контролируют. Именитые оппозиционеры работали платными информаторами, то есть были фактически на зарплате у конторы. Гэтая радасць вельмі часта або заўчасная, або зусім неабгрунтаваная. Некалі ў Польшчы пасля смерці кіраўніка службы бяспекі Чэслава Кішчака ў ягоным доме былі знойдзеныя дакументы, з якіх вынікала, што першы дэмакратычны прэзідэнт Польшчы Лех Валенса ў 70-76 годах падпісаў дакумент аб супрацы службы бяспекі і меў мянушку Болек. Сам Валенса гэта адмаўляў. Але уявім, што ён сапраўды падпісаў у маладосці такі дакумент. Ну і? Гэта неяк перашкодзіла яму змагацца супраць камунізму і прывесці да яго падзення. Алё, дык хто каго тады перайграў? Але смяяцца так можна тады, калі гісторыя сканчваецца хэпі-эндам. Вярбоўка агентаў у аўтарытарных краінах – гэта вельмі складаная і балючая тэма. Дык як беларускія спецслужбы вярбуюць інфарматараў? І ці мае юрыдычную сілу такая дамова об супрацоўніцтве? Я заявляю, что я писала этой паперы, разумеючы, что могу ніколі не выйсці за гэтых кратаў. Гэта былая ўжо палітзняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк. Пасля вызвалення з калоніі і ад'езду з Беларусі яна прызналася, што падпісала паперы аб супрацы з сілавікамі і атрымала псеўданім Эдельвейс. На прэс-канферэнцыі ў Вільні 10 лютага Шарэнда-Панасюк заявіла, што выбрала такі тактычны ход. Я чула, што шмат каго з палітзняволеных прымусілі гэта зрабіць, і я заклікаю усіх, хто гэта, хто можа, хто мае такую мудрасць, таксама публічна абвергнуць, завояваць вось гэтае падпісанне, і гэтым мы вырываем зброю з рук гэтых катаў. Адразу зазначым, што ніякай юрыдычнай сілы такія паперы не маюць. Там няма пячатак, яны не робяцца на афіцыйных бланках. Гэта проста так званае джентльменскае пагадненне. Хаця яго і джентльменскім не назавеш. Бо пераважна яно робіцца пад прымусам. Такім чынам, людзі ратуюць сабе ад катаванняў і спрабуюць захаваць жыццё. Давайте сёння разгледзім сітуацыі, як спецслужбы схіляюць людзей да супрацоўніцтва. Так что, как говорится, карты под стол, стволы на стол. Гісторыі вярбоўкі розныя. Нядаўна ў Польшы адзін беларускі актывіст прызнаўся, што ў 2009 годзе падпісаў дамову аб супрацы з камітэтам дзяржаўнай бяспекі. Евген Дудкін тады вучыўся ў ліцэйскім класе, планаваў паступленне ў акадэмію МУЗ і сапраўды бачыў сваю службу ў органах. Незалежныя СМІ ён тады не чытаў і верыў таму, што кажуць дзяржаўныя тэлеканалы. Таму не пагадзіцца не мог, як сам кажа. У мяне сапраўды было абмежаванае гэтае ўяўленне аб гэтай праўдзе. Я бы сказаў, што менавіта праз то, што меня запрасілі да сябе, да? Менавіта калі бы запрасіла прыйсці. Это был іх запыт, да? Просьба, каб я прыйшоў да них, то я не бачыў гэтым нічога злога. Да? То бок ёсць нейкае пытанне да мяне, да? Я мусіў адказаць на пытанне, што да мяне няма, што я нічога дрэннага не зрабіў. Потым ужо былі з іх боку прапановы, да? То бок я не бачыў нічога дрэннага, чым займаецца гэта структура. Дудкіна пераканалі тым, што з супрацай з КДБ ён абараняе радзіму ад сілаў, якія бяруць грошы з захаду, каб рабіць праблемы ўнутры Беларусі. Таму яго задачай было даносіць на акружэнне тых калег, у каго былі апазіцыйныя погляды. Вельмі часта пачатак супрацы адбываецца па наіўнасці, бо многія не разумеюць, што спецслужбы ў аўтарытарнай краіне не толькі змагаюцца са злачыннасцю, але і выконваюць функцыю палітычнай паліцыі, займаюцца рэпрэсіямі, пераследуюць грамадзян за іншадумства. І не цураюцца пры гэтым самых брудных і цынічных метадаў. Так было з гарадзенскім блогерам Вадзімаце. Яго спрабавалі прымусіць да супрацы з шантажом. Во-первых, была поставлена камера на мою постель, соответственно, было у них видео с экс-партнером, и они давили на меня этим, чтобы я дал показания, чтобы, скорее всего, я с ними сотрудничал, на что я не пошел. И тогда они в соцсетях распространили это видео, но потом испугались и, получается, его удалили.
потому что они нарушили все законы, которые могут быть распространение порнографии и все остальное. Но их задача была, как можно больше людей от меня отвернулось. Ну, я считаю, что это у них не получилось. Вадзімаці паабяцалі, што зробяць яго гарадзенскім Пратасевічам. Але нічога не атрымалася. У выніку блогеру прысудзілі 3 гады зняволення за абразу Лукашэнкі. У сваім інстаграм ён падпісаў Лукашэнку нелегітымным. Гэта і прызналі абразай. Шантаж падрабязнасці з прыватнага жыцця – гэта адзін з самых амаральных і улюбёных інструментаў спецслужбаў. 12 гадоў таму улады Азербайджану арыштавалі супрацоўніцу Радыё Свабода Хадзіджу Ісмаілаву. Яна адна з самых вядомых журналістак-расследніц, пісала пра карупцыю ў верхніх эшалёнах улады. Худшее, что могли сделать женщине в Азербайджане, это снять ее на пленку, то есть снять интимные сцены на пленку и потом шантажировать. Это хуже, чем если бы убили, если бы посадили, если бы пытали и так далее. И они это использовали в самом начале. После этого уже вообще ничего не страшно. Улады Азербайджану шантажавалі яе здымкамі і відэа інтымнага характару. Гэта ўсё было апублікавана. У 15-м годзе яе пасадзілі ў турму на 7,5 гадоў. Потым была сусветная кампанія ў абарону журналісткі. І яна выйшла з турмы. Але да гэтага трэба яшчэ пару словаў сказаць пра тое, як паводзіла сябе сама Исмаилова пасля пагрозаў. Через несколько часов у меня вдруг начался страх. Но страх не перед тем, что это опубликуют, а перед тем, что вдруг я отступлю. И что я сделала? Я сразу объявила тему своих расследований. Я работала там над 3 или 4 темами одновременно. Я сразу объявила тему расследований, чтобы потом не было возможности отступить. То есть я запретила самой себе отступить. Потому что отступить – это позволить им это делать с нами еще и еще. Отступить – это позволить им чувствовать себя победителями. Юрыст у галіне міжнароднага права Алесь Михалевич у 2010 годзе балятаваўся на пасаду прэзідэнта Беларусі. Яго разам з іншымі кандыдатамі ў прэзідэнты абвінавацілі ў арганізацыі масавых беспарадкаў і арыштавалі. Пасля вызвалення Михалевич правёў прэс-канферэнцыю і публічна прызнаўся, што падпісаў пагадненне з КДБ аб супрацоўніцтве. Са слова Михалевича яму прысвоілі псеўданім Гаўрыла. СМІ ён тады расказаў, што адбылося перад гэтым. Михалевича выцягнулі з камеры людзі без апазнавальных знакаў, у камуфляжы, масках, надзелі кайданкі, і вось, што было далей. Подняли эти наручники так, что мое лицо ударялось об бетонный пол, спустили меня по винтовой лестнице в отдельное помещение, начали поднимать руки так, что хрустели кости, и при этом требовать, чтобы я пообещал, что буду исполнять все, что мне говорят сотрудники комитета госбезопасности. И это остановилось, эти руки поднимали настолько высоко и так долго, пока я не сказал, что да, я буду все исполнять. Пасля заявы Михалевича прапагандысты апублікавалі відэа СІЗА. На ім Михалевич сядзіць за столікам з супрацоўнікам спецслужбаў і нібыта сам прапануе яму супрацоўнічаць і перадаваць неабходную інфармацыю. Если чем-то могу помочь, с удовольствием помогу. Михалевич гэты нюанс пасля тлумачыў. Ёсць людзі для катавання, а потым цябе выклікаюць іншыя людзі, якія быццам бы не ведалі, што з табой толькі што адбывалася. Яны абсалютна не пры чым. Гэта проста харошыя людзі ў касцюмчыках. Гэтае прызнанне Алесь Михалевич зрабіў, дарэчы, у Беларусі, не за мяжой, і падаў заяву ў пракуратуру. Праз некалькі месяцаў пасля гэтага пра дамоўленасць аб супрацы з КДБ расказаў кіраўнік перадвыбарчага штаба іншага кандыдата ў прэзідэнты Андрэя Саннікава ў 2010 годзе Уладзімір Кобец. Але былі і трагічныя наступствы такога змушэння да супрацы. 20 снежня 2001 году гомельскага лідара моладзевага руху «Зубра» Андрэя Зайцева знайшлі павешаным. У перадсмяротнай запісцы Зайцев паведаміў, што ў ягонай смерці вінаватыя супрацоўнікі КДБ, якія яго вэрбавалі. Іншы гамельчанін Улад Міхайлаў вучыўся ў Польшчы па праграме Каліноўскага. На пачатку 2007 году ён заявіў, што быў завербаваны КДБ і падаваў беларускім спецслужбам інфармацыю з-за мяжы. Пазней ён вярнуўся ў Гомель і скончыў жыццё самагубствам. Як сябе паводзіць, калі вам прапануюць стаць інфарматарам? Што рабіць, калі ад такой прапановы нельга адмовіцца?
Дзе шукаць дапамогі? Давайте паслухаем былога сілавіка, прадстаўніка арганізацыі «Белпол» Владимира Жигара. Есть люди, которые попадают в ситуацию вербовки, когда они осознают о том, что произошла вербовка, уже через некоторое время, когда они сделали определенные шаги, которые не дают возможность вернуться назад и что-то поменять. Но если у вас такая ситуация происходит, можно сказать, универсальный выход – это обязательно рассказать об этом своим каким-то знакомым, родственникам, которые могут подтвердить о том, что это произошло, то, что вы не специально, вы под давлением, у вас другого нет выбора, обязательно обратиться, например, в Белпол, об этом тоже рассказать. У нас были такие случаи, когда ситуации похожие происходили, нам человек это объяснял, потом через некоторое время у нас, скажем так, проходили люди верификацию, что действительно мы были в курсе, действительно мы понимаем эту ситуацию. Также можно пообщаться с правозащитниками, объяснить им тоже ситуацию. Ну и в зависимости от того, какая это ситуация, рассказать об этом через средства массовой информации. У супрацы са спецслужбамі ёсць важны крытэр. Ці была рэальная шкода камусьці іншаму, смерць, катаванні, ці пакінулі даносы кагосьці без хлеба, ці рэальна нехта прычыніў камусьці зло. Але для гэтага зусім не абавязкова быць агентам КДБ.